Прывітанне сябры, гэта Антаніна і я працягваю здымаць свае відэаэксперыменты, дзе вучуся размаўляць па-беларуску, а потым мантаваць гэтае відэа. Калі вам цікавы такі фармат, заставайцеся за мной і глядзіце гэты влог. У гэтым выпуску я іду ў краму. Мне патрэбна купіць адзенне, а гэта не так проста. Потому что я не люблю ходить по крамам. Не люблю. Мне цікавей на маркетплейсах усё заказаць, потым забраць. Але з адзеннем мне чамусьці не фарціць. Усё, што я купляла, усё гэта было не зусім тым, што я хацела атрымаць. Таму пакуль, на жаль, мне патрэбна ісці і ўсё гэта прымяраць і потым набываць. Хто гэтка сама не любіць хадзіць у крамы? Плюсуйце ў каментарах. Гэты выпуск пачынаецца з гандлёвага цэнтра і яго галоўнага снежаньскага атрыбута навагодняй ёлкі. У гэты час большасць гандлёвых прастораў ужо цалкам аформленая. Падсветка, дэкор, сезонныя вітрыны. Гэта стандартная прэдсвяточная практыка ствараць настрой і затрымаць людзей у гандлёвых зонах. Адной з першых крам стаў Марк Фармель. Гэта беларускі брэнд, які добра вядомы сваім базавымі калекцыямі і сезоннай адзежай. Напярэдадні Новага года тут традыцыйна з'яўляюцца тэматычныя лінейкі, шкарпэткі з зімовымі прынтамі, хатняя адзежа, ніжняя белізна ў навагодняй стылістыцы. Такія рэчы часта выбіраюць як невялікі падарунак або як частка хатняга святочнага гардэроба. Марк Фармель застаецца адным з самых папулярных айчынных брэндаў. І менавіта сезонныя калекцыі прыцягваюць дадатковую ўвагу пакупнікоў. Я таксама зайшла і ў мужчынскі аддзел. Мне гэта актуальна, бо я шукаю падарунак для мужа, для бацькі, ну і для родных. Мужчынскія калекцыі ў гэты перыяд звычайна больш практычныя. Белыя, цёплыя, чорныя таксама матэрыялы, спакойныя колеры, універсальныя такія фасоны. Асобную увагу прыцягваюць надпісы і дробныя дызайнерскія элементы. Яны часта робяць нават простую рэч больш падарункавай. Пачуццё гумару таксама прысутнічае. Пасля гэтага я накіравалася ў краму канцтавару. Я вельмі люблю канцылярыю, таму такія крамы для мяне абавязковы пункт падчас шопінгу. А ў снежні канцылярскія крамы моцна змяняюцца. Тут з'яўляецца шмат навагодніх тавараў. Свечкі з мандарынавымі і хвойнымі водарамі, календары, падарункавыя пакеты, дробны дэкор. Гэта зручнае месца, калі патрэбны невялікія падаруначкі для родных, калег або проста прыемныя дробязі да святаў. Пасля пакупак мы зрабілі кароткі перапынак і рушылі далей. Наступным пунктам стаў матэрык.
Першапачаткова мы зайшлі туды па практычных пытаннях, дапамагчы з выбарам матэрыялаў для рамонту. Але, як гэта часта бывае ў вялікіх гаспадарчых крамах, маршрут хутка прывёў у навагодні аддзел. У навагоднім аддзеле матэрыка я асабліва звярнула ўвагу на лясныя матывы. Шышкі, совы, птушкі, алені. У гэтым годзе такога дэкору было сапраўды шмат. Гэта супала і з маім выбарам. Я загадзя вырашыла, што тэма маёй ёлкі сёлета – гэта лес. Натуральныя формы, спакойная каляровая гама, мінімум бляску. Таму менавіта гэтыя цацкі я разглядала найбольш уважліва. Асобную ўвагу прыцягвалі драўляныя ёлкі. Яны бываюць розных фарматаў, памераў, часта выкарыстоўваюцца як альтэрнатыва класічнаму дэкору або як дадатковы элемент інтэр'еру. Акрамя іх, у аддзеле шмат ветачак, гірлянд, шышак, дэкаратыўных элементаў, лямпачак, якія можна выкарыстоўваць не толькі для ўпрыгожвання ёлкі, але і для дома ў цэлым. Увогуле, гэты выпуск пра звычайны предсвяточны шопінг. Нешта патрэбна, нешта для падарункаў, нешта для ідэй, для натхнення. А ў канцы мы з Арцёмам проста выйшлі на вячэрнюю прагулку. Першы паўнацэнны сняжок. І мы на шпацыр выйшлі. Пайшоў снег, горад выглядаў зімова і спакойна. Тыповы снежаньскі вечар. Але ўжо даўно такога вечара ў нас не было. На гэтым выпуск заканчваецца. У наступных відэа я планую далей паказваць предсвяточны горад, пакупкі, дэкор і ідэі, якія могуць быць карыснымі напярэдадні Новага года і калядаў. Дзякуй, што былі са мной у гэтым відэо. Пастаўце лайк, напішыце каментар. Гэта падтрымае мяне і беларускую мову ў Ютубе. Да сустрэчы ў наступным влозе.